Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем сённяшні дзень, як звычайна, абмеркаваннем падзеяў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Пачнем мы сённяшні дзень з абмеркавання таго, што адбываецца ў Беларусі, найперш з выбітным палітолагам Вольгай Харламавай. Добрый дзень, спадарня Вольга. Добрый день, спадар Зміцер. Нягледзячы на тое, што вот зараз будзе пытанне пра з такога з унутранай падзеі беларускай, але тычыцца яна тым не менш ўсё ж такі знешнепалітычнай. Сёння Лукашенко сабраў усіх дыпламатаў беларускіх, якія за мяжой працуюць у Мінску, каб абмеркаваць выклікі, якія ёсць, і гэтак далей, і неяк там змяніць тое, што як далей будуць яны працаваць. Я зараз працытую, як это было сказана ў іх там, каб абмеркаваць прыярытэты знешняй палітыкі. Скажите, а ўвогуле у сённяшніх умовах, у якіх апынуўся беларускі рэжым, пра нейкія прыярытэты знешняй палітыкі, пра нейкія змены, канцэпцыі можна казаць, вот варта казаць, ці не смешна гэта гучыць? Ну, насамрэч, гэта гучыць не смешна. Асабліва гэта гучыць не смешна для тых, хто працуе ў Міністэрстве замежных справаў і для беларусаў. І казаць пра прыярытэты знешняй палітыкі можна заўсёды. Больш за тое, пра гэтыя прыярытэты было заяўлена палову гады таму, тады, калі падкрэслілі, што гэтыя прыярытэты, вектары знешняй палітыкі, яны мяняюцца. Яны з шматвектарнай палітыкі, з палітыкі, якая улічвала існаванне Еўропы, улічвала існаванне Злучаных Штатаў, яна пераходзіць на іншую палітыку, на іншы накірунак. І на той момант называлась Азія, называўся іншы бок, называўся Усход як прыярытэт знешняй палітыкі. І сёння мы бачым, што тое, што было заяўлена яшчэ палову гады таму, пачало рэалізоўвацца зараз. І зараз яно пачало рэалізоўвацца не таму, што гэта неверагоднае жаданне беларускіх уладаў, а таму, што на сёння у беларускіх уладаў проста няма іншага выйсця. Тая сітуацыя, якая зараз, калі можна так сказаць, гэта проста такое спроба прадэманстраваць добры твар, спроба захаваць твар у сітуацыі, калі нічога іншага не застаецца. Ну, ведаеце, захаваць нейкі твар, яно можа быць і добрая справа, але калі пастаянна гучаць пагрозы то ў адзін, то ў другі бок, і нават вось сустракаючыся з дыпламатамі, там даючы ім нейкія там парады і гэтак, вот я таксама цытую, што ён кажа, звяртаючыся да дыпламатаў. «Церемониться не будем. Сделайте для себя выводы. Все, кто не оправдал высокое звание дипломата, лишены соответствующих должностей. Так будет и впредь». И падаецца гэта таким чынам словы Лукашэнкі пра здраднікаў. Так вось, ўсё ж таки, наколькі ў такой сітуацыі можа працаваць знешнепалітычнае ведомства і ці комфортна пачуваць дыпламату? Мы бачым, што ў такой сітуацыі, у такім асяроддзі, у такой атмасферы гэта ведомства працуе не першы месяц. І тыя, каму было некамфортна, тыя, хто быў не згодны з такой атмасферай, з такім стаўленнем да сябе, яны сышлі. Ну, а наконт заяваў, мы ўжо ў папярэдніх эфірах казалі, і я яшчэ раз падкрэслю, што я б не надта моцна звяртала ўвагу на тое, што кажацца. Значна больш істотным з'яўляецца тое, што робіцца, альбо тое, што не кажацца, на тое, што намекаецца, альбо тое, што ускосна вытекае з дзеянняў і з пэўных дэманстрацый. Таму гэта заява, гэта такая пасылка нават не дыпламатам, таму што тыя дыпламаты, якія застались,
тыя супрацоўнікі МЗС беларускага, якія зараз ёсць, яны да такіх заяваў, яны да такога стаўлення да сябе, ну, я не скажу, што прызвычаілись, да, яны лічаць, што гэта не штосьці звышнатуральнае, а стандартны рэжым камунікацыі з беларускай уладай. Дарэчы, вось цікавыя да словы вашыя, я прыгадываю яшчэ з папярэдніх эфіраў пра тое, што трэба рабіць высновы з нейкіх намёкаў, ускосна сказаных словаў. Калі узгадаць, вы ж, я так перакананы, адсочваеце гэтыя намёкі і ускосныя словы, калі ўзгадаць вот гэтыя такія намёкі апошніх дзён, якія б вот вы палічылі самымі галоўнымі, значнымі і якія высновы з іх зрабілі? В прынцыпе, гэтыя намёкі, дзеянні і ускосныя такія абставіны, яны не памянялись і яны застались такімі, якімі былі месяц таму, 2 месяцы таму. Хіба з апошняга дадались намёкі на тое, што у нас ёсць не толькі Расія, якая падтрымлівае Беларусь, на якую Беларусь можа разлічваць там у любых абставінах, у любой сітуацыі, ёсць яшчэ і Кітай. Літаральна пазаўчора гэта было заяўлена, што вот у складанай сітуацыі, у якой Беларусь апынулась, яна можа разлічваць на Расію і на Кітай. То есть мы бачым, што ўсплывае такая своеасаблівая супрацьвага Расіі, якая да гэтага, яна быццам бы існавала. Але пасля кастрычніка яна не ўзгадывалась наўпрост. Вот, а тут, да, гэта была ўзгадка, тым не менш, гэта ўзгадка сведчыць аб тым, што Расія не адна, да ёсць пэўная супрацьвага, і гэта пэўная супрацьвага дае, няхай невялікія, але шансы Беларусі не патрапіць напрыканцы года, як было заяўленыя расійскімі і беларускімі палітыкамі, у поўную эканамічную інтэграцыю. Але ці у сённяшніх намёках на падтрымку нейкую там, ці што там, як это назваць, Кітая, ці ёсць тут сапраўды нейкія сур'ёзныя, ну, я не ведаю, падставы? Потому что мы ж ведаем, як любіў Лукашенко і раней там Москве расказаць пра тое, што зараз вось Беларусь будзе хіліцца ў бок Еўросаюза, Еўросаюзу расказаць пра тое, што вот тут же ж вот Расія, не забывайце, якая тут можа перацягнуць нас на свой бок. І зараз вот, можа быць, гэта Расіі кажацца, ну ці нават для ўнутранага спажывання пра Кітай, каб вот неяк так супакоіць, але Кітай, можа, пра гэта і не ведае, што ён, аказваецца, тут нейкі ледзь не гарант эканамічнай стабільнасці Беларусі. Ну, зноў-такі, я не кажу, што гэта гарант эканамічнай стабільнасці. Ні ў якім выпадку. Кітай не цікавіць Беларусь як эканамічна стабільная дзяржава. Кітай цікавіць Беларусь як дэ-юрэ незалежная дзяржава. А ўсё астатняе гэта не пытанне, гэта не інтарэс Кітая. І, безумоўна, узгадкі пра Кітай – гэта узгадкі не толькі таму, што трэба сказаць. Гэта узгадкі, якія маюць свайго ўласнага спажыўца, якія маюць свайго ўласнага атрымальніка. І, безумоўна, гэта не ўнутраны атрымальнік. На ўнутранага атрымальніка інфармацыі транслюецца іншая інфармацыя. Гэта інфармацыя, якая транслюецца перш за ўсё для знешняга спажыўца, ну і, безумоўна, гэта Расія і краіны Захада. Да, як зараз папулярна казаць з такога зусім нелёгкага слова расійскіх СМІ, калектыўнага Захада. Гэта пасыл калектыўнаму Захаду і Расіі, што мы не адныя, да, што ёсць не толькі Расія, што ёсць іншыя зацікаўленыя у сітуацыі ў Беларусі, што ёсць краіна, якая можа на роўных цягацца і з ЕС, і са Злучанымі Штатамі, і з Расіяй, і яна ўсё ж такі сочыць за гэтай сітуацыяй у Беларусі. Ну, а наконт таго, як Кітай насамрэч ставіцца да сітуацыі ў Беларусі і ўвогуле падтрымлівае, не падтрымлівае, таксама ускосна сведчыць колькасць
камунікацыі Міністэрства замежных справаў Беларусі з прадстаўнікамі Китая. Пэўныя праграмы, пэўныя праекты, пэўныя накірункі, яны не проста ёсць, яны агучваюцца, і яны агучваюцца двумя бакамі, у тым ліку і Китаем. Безумоўна, казаць, што Кітай там гэта гарант беларускай стабільнасці, беларускай незалежнасці, гэта не проста перабольшванне, гэта такая фантазія, якая не будзе рэалізаваная ні сёння, ні праз месяц, ні праз год. Але тым не менш існаванне Китая, і гэта фактор, які мусіць улічвацца і Расіяй, і у пэўнай меры Злучанымі Штатамі і ЕС. Калі мы пачалі гаварыць пра пасылы, так бы мовіць, то хацелася б ваше меркаванне пачуць, нягледзячы на тое, што падзея гэта здарылася некалькі дзён таму, але які пасыл беларусам можна знайсці ў артыкуле Пуціна, які быў нібыта скіраваны украінцам, але от для беларусаў, які там пасыл вы заўважылі? Ён быў скіраваны не толькі украінцам, ён быў скіраваны і расіянам, і беларусам. І пасыл все той же, што мы можам там колькі заўгодна спрабаваць і даказваць, што мы самастойныя, што мы унікальныя. Тым не менш, і пазіцыя расійскіх уладаў, і упэўненасць большасці расійскіх грамадзянаў, што Беларусь і Украіна гэта краіны, якія проста абавязаны быць побач з Расіяй. Гэта гістарычны лёс, гэта гістарычная справядлівасць і далучэнне на сёння Беларусі у перспектыве пэўныя пляны па Украіне, ад якіх Расія па вялікім рахунку не адмаўляецца. Гэта проста спроба аднавіць гэтую гістарычную справядлівасць, якая была парушана пад часы Савецкага Саюза, у тым ліку нейкімі гульнямі савецкага кіраўніцтва. І частка беларусаў гэты пасыл прыняла, таму што, зноў-такі вяртаемся і да тэмаў папярэдніх эфіраў. Беларусы досыць масава глядзяць расійскія, атрымліваюць інфармацыю праз расійскія сродкі масавай інфармацыі. І гэтыя пасылы, мы хацім, не хацім, але разбіраем, мы вяртаемся, мы цытуем словы Пуціна, і яны пэўным чынам запамінаюцца, яны пэўным чынам адкладаюцца ў свядомасці, у тым ліку беларусаў, і у патрэбны ці непатрэбны для нас, хутчэй так, момант яны спрацуюць. Своеасаблівая такая стратифікацыя, калі 100 000, 10 000 разоў паўтарыць адно і тое, што чалавек, які нават не верыць у гэта, ён пачне задумвацца, а можа я памыляюсь, можа тыя, хто так лічыць, іх ён бачыць, што гэта большасць, і тэлебачанне распавядае, што гэта большасць, можа яны маюць рацыю, а не я. Спадарня Ольга, давайте да ўнутрыпалітычных пытанняў, і найперш я хацеў бы спытацца такую тэму. З'явілася інфармацыя, што нібыта палітзняволеным прыходзяць лісты ад Хрысенскага з заклікам, каб яны пісалі просьбы, звароты да Лукашэнкі аб памілаванні. Зразумела, што Васкрэсенскі ў дадзеным выпадку асоба наўрад ці самастойная, і не можа быць, ён і па сваёй ініцыятыве, гэта была яго ініцыятыва напісаць такія лісты, а безумоўна яна прайшла пэўнае ухвальванне. Навошта гэта робіцца? Чаго хочуць гэтым дасягнуць? Гэта не першы раз робіцца. У мінулыя хвалі пагаршэння сітуацыі ў Беларусі такога кшталту працэдуры таксама былі. І зараз тое, што адбываецца зараз у Беларусі, это такая своеасаблівая стерылізацыя інфармацыйнага поля. Мы бачым, што сродкі масавай інфармацыі, журналісты альбо затрымліваюцца, альбо выпіхваюцца з Беларусі
альбо ім ствараюцца такія умовы, што яны проста не здольныя эфектыўна выконваць свае абавязкі. Атрымліваецца, што у грамадзян Беларусі ўтвараецца своеасаблівы вакуум у атрыманні інфармацыі. І гэты вакуум дзяржава імкнецца, беларускія ўлады імкнуцца нейкім чынам замяніць, да нейкім чынам кампенсаваць за кошт іншай інфармацыі, за кошт іншых сродкаў масавай інфармацыі. І яны зображаюць актыўную працу. У нас год аб'яўлены годам народнага адзінства, дэманструецца гэта самае народнае адзінства, што нягледзячы на тое, што гэта, безумоўна, ворагі, яны, безумоўна, нічога добрага для Беларусі не несуць і не жадаюць, тым не менш гуманныя беларускія ўлады згодныя дзеля вось гэтага нацыянальнага адзінства, народнага адзінства пайсці на пэўныя саступкі. Гэта працэдура, гэта накірунак у бок легалізацыі. Гэтак жа, як і плануемая, аб'яўленая не адзін раз канстытуцыйная рэформа, якая ідзе сваім шляхам, ідзе сваім аб'ёмам, і пэўныя працэсы яны будуць ісці паралельна. Будуць выпускаць асуджаных, потому что я б яшчэ звярнула ўвагу, што размова ідзе не пра прыпыненне крымінальных справаў, да, не пра прыпыненне пераследу крымінальнага, не пра прызнанне таго, што людзі, якія зараз знаходзяцца ў месцах знявольвання, яны нічога кепскага не здзейснілі. Праца ідзе ў накірунку таго, каб гэтыя людзі прызналі сябе вінаватымі, але звярнулись з просьбай памілаваць, пайсці ім насустрач і даць магчымасць не адбываць гэтае пакаранне. То есть беларускія ўлады, яны дэманструюць, што вот яны вінаватыя. Вось гэта людзі, якія ў свой час памыліліся. Але дзяржава гатовая пайсці насустрач дзеля рэалізацыі сваіх уласных мэтаў. Ну так, сапраўды, мне гэта нагадвае гэтыя ролікі, якія так полюбілі наши так званыя праваахоўныя органы здымаць, дзе на камеру чалавек там просіць прабачэнне, прызнае сваю віну. Так і тут любая просьба аб памілаванні, аб амністыі прадугледжвае найперш, што ты прызнаеш сваю віну. Гэта вось такое ж відэо, толькі без відэо, але вот такая сітуацыя. Папрасіце ў нас прабачэння. Гэта працэс вызвалення асуджанага, які прызнае, што ён вінаваты, які прызнае, што ён здзейсніў злачынства, у якім яго абвінавачваюць. Яшчэ раз падкрэслю, гэта не спыненне крымінальнай справы у сувязі з адсутнасцю у дзеянні склада злачынства. Гэта прызнанне таго, што чалавек злачынец, што ён здзейсніў, і што толькі гуманнасць беларускай дзяржавы, беларускіх уладаў дазваляе яму не несці адказнасць за свае дзеянні ў поўным аб'ёме. Таму па мне гэта значна горш, чым вось такія дэманстрацыі на камеру, таму што яны больш тонкія, яны больш такія акуратныя і, адпаведна, яны больш эфектыўна дзейнічаюць на тых атрымальнікаў інфармацыі, якія не упэўненыя на 100% у тым, што дзяржава там мае рацыю. Яшчэ адзін момант, вы яго закранулі, але, можа быць, шырэй. Я не ведаю, наколькі ён арыгінальны і сапраўдны гэты варыянт новай канстытуцыі пад Лукашэнку, які апублікаваў той же самы Васкрэсенскі, але выглядае на тое, што блізка там усё вельмі да таго, што нам хочуць, так бы мовіць, і прапанаваць. І шмат ужо размоў было пра тое, што фактычна гэтай канстытуцыяй
для беларусаў уводзіцца крепостное право, а вот Лукашенку і сям'і ледзь там не монаршыя ўжо такія надаюць нейкія пасады. Наколькі вось вы ацэньваеце гэты варыянт канстытуцыі, ці сапраўды з ім рэжым пойдзе на рэферэндум? Ну, я думаю, что режим не пойдзе на референдум вось менавіта з гэтым варыянтам Конституцыі. Таму што было заявлена, што до 1 жніўня гэты варыянт трапіць на стол Лукашенко, і той ужо будзе выказваць сваё стаўленне да выніку працы таго, што называюць Канстытуцыйнай камісіяй. І я амаль упэўнена, што той варыянт, які ёсць, ён не будзе канчатковым. Абавязкова з'явяцца нейкія заўвагі, абавязкова з'явяцца нейкія нюансы. Гэтыя нюансы будуць унесены, таму што мы разумеем, хто гэта будзе прапаноўваць. І варыянт Канстытуцыі, з якім будуць выходзіць на рэферэндум, я б сказала, што ён з'явіцца дзесьці к кастрычніку. Жнівень, верасень пойдзе на утрясенне вось гэтых нюансаў, на внесенне зменаў, на дэманстрацыю таго, што беларускія ўлады вельмі дэмакратычныя, яны гатовыя ісці насустрач, яны гатовыя дзеліцца уладай. І асноўнае, на чым будзе рабіцца акцэнт і што будзе падкрэслівацца, што Лукашенко згодны, больш за тое, гэта яго ініцыятыва прыбраць неабмежаваную колькасць тэрмінаў прэзідэнцтва. То есть у прапановах зараз 2 тэрміна, і я ўпэўнена, што вось гэта тое, што застанецца. Максімальна прэзідэнт адзін і той же чалавек, можа быць адна і тая ж асоба, можа быць прэзідэнтам не больш за 2 тэрміна. І зразумела, што зараз гэта ўжо не так актуальна, колькі там тэрмінаў, як было 10, 15, 20 год таму. І гэта з аднаго боку, а з другога боку гэта будзе дэманстраваць такое жаданне, просто неабходнасць ісці насустрач пажаданням грамадзянаў, пажаданням выбаршчыкаў. Гэта гульня, гэта спроба прадаць беларускую ўладу выбаршчыкам, беларусам і атрымальнікам інфармацыі па-за межамі. Гэта накірунак, гэта спроба легалізаваць тое, што адбываецца у Беларусі апошні час, і перш за ўсё легалізаваць, канешне, вынікі выбараў праз рэферэндум. Это мы ўжо бачылі гэта, ўжо мянялі канстытуцыю і, так бы мовіць, абнулялі прэзідэнцкія тэрміны. Лукашенко гэта ўжо рабіў адзін раз, Путін абнуліўся у свой час, а Лукашенко вырашыў паўтарыць ізноў. То есть у яго гэта перагарнём гэтую старонку, начнем все нанова, вот у вас тут как бы давайте новыя тэрміны, і тут я цяпер афіцыйна і легальна на як максімум на 2 тэрміна, то есть на колькі, на 10 гадоў? Да, всього толькі. Дзякуй вам вялікі, як кажу. Праз легітимнасць мы бачым, што будзе яшчэ адбывацца, і праз легалізацыю будзе адбывацца і легітымацыя, таму што зноў-такі будуць прадаваць Захаду новую дэмакратычную канстытуцыю і новую дэмакратычную беларускую ўладу, абраную шляхам свабодных выбараў на базе новай канстытуцыі. Спадарня Ольга, я яшчэ хочу вярнуцца да тэмы санкцый. Лукашенко тут вось учора, здаецца, у інтэрв'ю арабскаму тэлеканалу у чарговы раз вось гэтую любімую мантру выдаў, што дзякуючы санкцыям ВУП у Беларусі вырас. Адразу у нармальнага чалавека ўзнікае якая думка там: давайте-ка нам болей санкцый, каб яшчэ болей там усяго вырасла. Але на фоне вось таго, што і, дарэчы, новыя пакеты санкцый рыхтуюцца, як вы лічыце, першае, наколькі ўсё ж такі разлічваць, што санкцыі гэтыя ўсё ж такі паўплываюць,
ці не паўплываюць. Мы ўжо абмяркоўвалі з вами гэтае пытанне. Ну і з улікам таго, што вот Леонид Беймаў папярэджвае нас, што Украіна смотрит ваш эфир. Украіна у гэтай сістэме санкцый. Ну, мантру мы с вами чуем не першы год, але раней асноўным выканаўцам гэтай мантры, што санкцыі гэта тое, што узмацняе нацыянальную эканоміку, была Расія. Зараз выканаўца мантры ўжо беларускія улады, беларуская дзяржава. І, безумоўна, гэта, ну, мякка кажучы, перабольшванне. Да? Ні адны санкцыі не ўплываюць станоўча на эканоміку краіны. Інакш не было б ніякіх увогуле падставаў гэтыя санкцыі уводзіць. Безумоўна, санкцыі гэта тое, што не вельмі негатыўна, так ці інакш, але негатыўна дасказваецца на сітуацыю ў краіне, і тыя, хто застались, да, тыя, хто тут жыве, мы бачым розніцу год таму і сёння. І не ў апошнюю чаргу гэта розніца і ёсць наступствам, у пэўным аб'ёме наступствам санкцый. І гэта таксама спроба пераканаць, да, спроба пераканаць не сябе, бо беларускія ўлады цудоўна разумеюць, што санкцыі гэта не карысць для краіны Беларусь. Гэта спроба пераканаць атрымальніка інфармацыі, з якім варта працаваць і з якім беларускія ўлады працуюць, што насамрэч у нас все добра. Да, мы там 10 пенсію павялічваем, 10, вот паглядзіце, у нас курс даляра не расце, не мяняецца моцна, таму ніякія санкцыі нам не пагражаюць. У нас ёсць Расія, у нас ёсць Кітай, у нас ёсць Азербайджан, і ёсць тая ж самая Украіна, на рынку якой беларускае паліва займае каля 50% на сёння, пакуль яшчэ. І зразумела, што гэтыя 50% замяніць хутка на іншага вытворцу, на іншага пастаўшчыка проста нерэальна. Таму гэта мантра будзе гучаць бліжэйшых палову гады, пакуль будзе гучаць яшчэ адна мантра пра дэмакратычную канстытуцыйную рэформу, пра рэферэндум, вынікам якога будзе прыняццё новай канстытуцыі, і ўвогуле пра неверагодную дэмакратычную Беларусь, якую проста не разумее Захад, бо не здольны прыняць вось такіх прынцыпаў. Украіна не змяніла сваю пазіцыю, у якім выглядзе яна будзе далучацца, не далучацца да еўрапейскіх, да заходніх санкцый? Ну, на сёння пакуль афіцыйна не. Вот з апошніх заяваў да санкцый далучылись краіны, якія не з'яўляюцца сябрамі ЕС, але якія з'яўляюцца прэтэндэнтамі, кшталту Албаніі, і кіраўніцтва ЕС, у тым ліку, да, і Нарвегія, якая не прэтэндуе да сяброўства у ЕС, і кіраўніцтва ЕС выказала сваю задаволенасць тым, што еўрапейскія краіны масава, сістэмна далучаюцца да санкцый супраць Беларусі. Яшчэ адно пытанне на знешняе таксама і вельмі далёкае, за Атлантыку, ЗША. Якія чаканні у вас, калі яны ёсць, в прынцыпе, чаканні ад візіту Ціханаўскай у ЗША? Я нагадаю, што практычна год таму быў іншы візіт. Быў візіт прадстаўніка амерыканскай адміністрацыі ў Рэспубліку Беларусь. І былі розныя сустрэчы, былі розныя чаканні. Таму вялікіх чаканняў ад візіта ні ў Беларусь, ні ў Злучаных Штатаў у мяне няма. Таму што рашэнні прымаюцца не на падставе такіх візітаў. Рашэнні прымаюцца, дакладней, такія візіты і сустрэчы. Яны адбываюцца на фоне альбо перад прыняццём рашэнняў. І рашэнне, якое прыме Злучаныя